Нашы лепшыя мужчыны, павіншаваць вас ёсць прычына. Ад імя прыгожай палавіны з 23-м вас, мужчыны. Нам без вас у жыцці гэтым не відаць было бы свету, не было бы падтрымкі, усмешкі, хоць вы цвёрдыя арэшкі. Мы жадаем без прычыны не хандрыць, не сумаваць. Слюні хай цякуць жанчынаў, як на вас яны глядзяць. Жонкі хай не піляць вас, і ўсё будзе проста клас. Хай у кішэнях будзе густа, шабуршыцца там капуста. Каб маглі купіць не іначай, хтосьці джып, а хтосьці дачу. Ешце ікру, амары, сушы, смачныя свіныя вушы, асабліва пад 100 грам. Шчыра раім гэта вам. Жадаем жыць у радасці, дастатку, каб было ўсё ў парадку, адпачываць заўсёды па-крутому, здароўя, шчасця па-любому. З днём абаронца айчыны, дарагія нашы мужчыны!